ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога, Отца и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. Дорогие сестры и браты, сегодня отзначаем другую неделю Великого посту. Почуем слово про перамяненне Иисуса в присутности своих учнів. И сегодня так само, можно сказать, у первой части Великого посту мы так само покликаны до того, как разом с Иисусом переменять наше життя, переменять наше сердце, для того, как мы еще больше плённо могли пережить вот этот момент нашего навертания до Бога, навертания у адносінах з іншими людьми, яких Бог ставить на нашем життєвому шляху. Сёння падчас гэтай святой мшы молимся за всю нашу парафію, давяраючы Богу кожнага з нас, памятаем таксама про усіх хворых, памятаем про папу Францішка, про арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевича, памятаем таксама про наших близких, памерлых, якія адышлі да вечнасці, давяраючы іх Божай міласэрнасці. Таксама сённяшнія ахвяраванні, якія будуць збірацца падчас святой мшы, прызначаны на патрэбы Каритас Минско-Могилевской архидиецезии. Дорогие браты и сестры, покорно просим Пана Бога нашего, каб освятил гэтую воду, якую мы будем окроплены на успомин нашего хросту. Нехай Ён дапаможа нам заставаться верными Духу Святому, якога мы приняли у сакраменте хросту. Усемагутны вечны Божа, Ты пожадаў, каб праз ваду, якая з'яўляецца крыніцай жыцця і служыць для ачышчэння, былі ачышчаныя таксама нашыя душы і атрымалі дар жыцця вечнага. Просім Цябе, асвяці гэтую ваду, якою мы хочам быць умацаваныя ў Твой дзень, Пане. Аднаві ў нас жыватворчую крыніцу Тваёй ласкі і абарані нас ад усялякага зла, якое пагражае душы і целу, каб мы маглі з чыстым сэрцам наблизиться до Тебе и отрымать Твое збавленне. Праз Христа, Пана нашего. Нехай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Молимся. Божа, Ты наказаў нам слухаць Твайго ўмілаванага Сына. Ажыўляй, просім, нашу веру Тваім словам, каб, ачысціўшы зрок духоўны, мы могли тешиться с узираннем Твоей славы праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
Читання книги Буття. У тыя дні Бог вывел Абрама вонкі і сказаў яму: «Паглядзі на неба і палічы зоркі, калі ты зможаш палічыць іх». І сказаў яму: «Такім вялікім будзе тваё патомства». Абрам паверыў Пану, і ён залічыў яму гэта як праведнасць. І сказаў яму: «Я Пан, які вывеў цябе з Ура Халдэйскага, каб даць табе зямлю гэтую ва ўладанне». Ён сказаў: «Пане Божа, як я пазнаю, што буду спадкаемцам яе?» Пан адказаў яму: «Вазьмі для мяне трохгадовую лавіцу, трохгадовую казу, трохгадовага барана, галубку і маладога голуба». Ён узяў для яго ўсё гэта і рассек іх папалам і паклаў адну частку насупраць другой. Толькі птушак не рассек. І пачалі злятацца да мяса драпежныя птушкі. Але Абрам адганяў іх. Як зыходзіла сонца, моцны сон апанаваў Абрама. І вось ахапіў яго жах і вялікая цемра. Калі зайшло сонца, настала глыбокая цемра. І вось дым быццам з печы і полымя агню прайшлі паміж рассечанымі жывёламі. У той дзень заключыў Пан запавет з Абрамам, сказаўшы: «Патомству твайму даю гэтую зямлю, ад ракі егіпецкай ажно да вялікай ракі, ракі Ефрат». Гэта Слова Божие. Пан маё святло и маё збавленье. Пан маё святло и маё збавленье. Пан маё святло и маё збавленье. Кого ж мне бояться? Панахова життя моего, кого ж мне полохаться? Пан моё святло и моё збавленье. Почуй, Пане, голос мой, коли я кличу, змилуйся надо мною и откажи мне. Про Тебе кажа мое сердце, шукайте ягоного обличчя. Пан мое святло и мое збавленье. Буду шукать Твоего обличчя, Пане, не ховай от мяне своего твару. Слуги своего не подкидаю в гневе. Ты моя допомога, не откидай мяне. Пан мое святло и мое збавленье. Веру, что убачу добрыню Пана у краине живых. Сподявайся на Пана, будь мужним, няхай умацуется сердце твое, сподявайся на Пана. Пан мое святло и мое збавленье. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянам. «Наследуйте мяне, браты,
і глядзіце на тых, хто паступае паводле ўзору, які маеце ў нас. Бо многія, пра каго часта казаў вам, а цяпер нават з плачам кажу, паступаюць, як ворагі крыжа Христовага. Іхні канец – пагібель, іхні Бог – чэрава, і слава іх у сораме іхнім. Яны думаюць пра зямное. А наша айчына знаходзіцца ў нябёсах, адкуль мы чакаем ізбаўцу, Пана Езуса Хрыста, які пераменіць нашае прыніжанае цела у падабенства свайго праслаўленага цела праз дзеянне моцы, якой ён можа падпарадкаваць сабе ўсё. Таму, мае браты ўмілаваныя, па якіх сумую, радасць і вянец мой, так трывайце ў Пану. Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. З облака светлого почувся голос Отца. Это Сын мой умилованный, Яго слухайте. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. У той час Jezus узяў з сабою Пятра, Яна і Якуба і ўзышоў на гару памаліцца. А калі ён маліўся, выгляд твару ягонага перамяніўся, і вопратка ягоная стала бліскуча белай. І вось два мужы размаўлялі з ім, а былі гэта Маісей і Ілля. Яны з'явіліся ў славе і казалі пра ягоны адыход, які ён павінен здзейсніць у Єрусалеме. Пётр і тыя, хто быў разам з ім, былі змораныя сном. Калі ж абудзіліся, убачылі славу яго і двух мужоў, якія стаялі разам з ім. А калі яны адыходзілі адтуль, Пётр сказаў Езусу: «Настаўнік, добра нам тут быць. Паставім 3 шатры, адзін для цябе, адзін для Маісея і адзін для Іллі». Не ведаў ён, што казаў. Калі гаварыў гэта, з'явілася воблака і агарнула іх, і спалохаліся яны, калі ўвайшлі ў воблака. А з воблака пачуўся голас, які сказаў: «Гэта сын мой выбраны, яго слухайце». І калі гучаў гэты голас, Езус апынуўся адзін. І маўчалі яны, і ў тыя дні нікому нічога не казалі пра тое, што бачылі. Гэта слова Пана. Дорогие сестры и браты, вельмі прыгожае слова сённяшняе падрыхтавала нам літургія касцёла, для того, каб у другую нядзелю мы маглі затрымацца над ім, разважаючы ў сваіх сэрцах. І сёння першае чытанне з кнігі Быцця мы чуем пра гісторыю Абрагама. Гісторыю, з якім Абрагамам Бог заключае запавет, кажучы: «Паглядзі на неба, палічы зоркі,
калі ты зможаш іх палічыць, і такім будзе тваё патомства. Сапраўды гэта вялікае абяцанне. Гэта неверагоднае абяцанне, у якое вельмі складана паверыць, вельмі складана яго прыняць. І тады, калі Абрагам складваў ахвяру на хвалу Бога, чуем таксама пра тое, што адбывалася, пра сон, пра тое, што заходзіла сонца, пра жах Абрагама, пра вялікую цемру і так далей. І пра Божую прысутнасць. Пра Божую прысутнасць, якая такім чынам праявілася ў постаці агню, які паглынуў гэтую ахвяру. Я думаю, што сёння таксама Бог дае нам такую магчымасць у сваім слове адчуць ягоную прысутнасць. Нягледзячы на тое, што мы перажываем гэты час Вялікага посту, які патрэбны нам, то гэты час, ён прызначаны таксама для таго, каб мы адчулі Божую прысутнасць. Чуем у першым чытанні таксама, калі вельмі цікавыя такія факты падрабязныя пра тое, што калі пачалі злятацца да гэтай ахвяры, да мяса, птушкі, Абрагам абараняў гэтую ахвяру, прынесеную Богу. Думаю, што жыццё наша таксама з'яўляецца такой ахвярай, прынесенай Богу, якую варта абараняць. І асаблівым чынам у часе Вялікага посту мы пакліканы да таго, каб абараняць сваё жыццё ад смецця, абараняць ад тых птушак, якія дзесьці нас пробуюць звесці на дрэнную дарогу. Таму што чалавек, які з'яўляецца Божым стварэннем, і зноў жа, як чуем у лісце святога Паўла да філіпянаў, які кажа, што наша айчына знаходзіцца ў нябёсах. Адтуль мы чакаем збаўцу Пана Езуса Хрыста, які пераменіць наше прыніжанае цела у падабенства свайго праслаўленага цела. Калісьці святы Францішак, ідучы па землях Італіі з адным са сваіх братоў, такая была паміж імі размова, калі гэты брат кажа, чуючы зараз вясна, прыгожае надвор'е, хоць марозік на раніцы, але ўжо спяваюць птушкі. І так гэты брат да Францішка кажа: слухай, Францішак, усё стварэнне, якое ёсць вакол нас, яно здаецца быць такім шчаслівым. Птушкі спяваюць, звяры там ходзяць, скубуць траву, хтосьці яшчэ нешта робіць і так далей. А мы з табой ідём, і мы не можам адчуваць сябе пастаянна шчаслівымі. Францішак кажа, што Бог стварыў нас да чагосьці большага. Што так, як сёння у святога Паўла чуем, што наша айчына знаходзіцца ў нябёсах, і толькі там мы пазнаем сапраўднае шчасце. Евангелле, якое з'яўляецца такім завяршэннем тэмы сённяшняга слова, паказвае нам перамяненне Езуса. Перамяненне Езуса, якое было сапраўды неабходным для таго, каб умацаваць веру вучняў, каб паказаць ім таксама тое, што жыццё на зямлі, яно можа быць шчаслівым, але вельмі часта гэтае шчасце кароткатэрміновае. Гэта некалькі гадзін, некалькі дзён, можа некалькі тыдняў. Але зноў чарговы раз прыходзяць якіясьці клопаты, перажыванні і так далей. І імі напоўнена нашае жыццё. І нават калі мы адчуваем сябе шчаслівымі, то таксама маем свядомасць, што гэтае шчасце, яно не трывалае, яно вельмі крохкае, так як і жыццё чалавека тут на зямлі. І Езус, бяручы з сабою Пятра, Яна і Якуба, выконвае у іх жыцці такую місію, каб яны маглі адчуць і пазнаць смак гэтага сапраўднага шчасця, якім ёсць Бог. Святы Лука такія факты тут прыводзіць пра тое, што калі яны пайшлі на гару, хоць гэтая гара не была якась там
высокая гора, 600 метраў толькі. Вось, але ўсё ж такі ў спякотны дзень не проста было прайсці гэтыя 600 метраў. Вучні паснулі. Тады, калі прачнуліся, убачылі вось дзве постаці Езуса, твар якога быў вельмі ясны. І вось гэты досвед Божай прысутнасці, досвед Езуса такога, якім ёсць ён у небе, у Божым валадарстве, для іх сталася чымсьці неверагодным. Чуем вось гэтыя словы Пятра, які кажа, што настаўнік, добра нам тут быць, давай 3 палаткі пабудуем, адну для цябе, адну для Маісея, адну для Іллі. І, канешне, вось гэтыя словы, можа, з прасонку трохі, можа, таксама з шоку, з такога вельмі вялікага здзіўлення, Пётр дзесьці гаворыць тое, што першае яму ў галаву прыйшло. Але як бы вось гэтае першае паказвае таксама тое, што ён не хоча адтуль зыходзіць. Што ён не хоча зыходзіць з гэтай гары, ён не хоча як бы вяртацца на зямлю, не хоча вяртацца да сваіх абавязкаў ці да людзей, скажам так, да? Толькі настолькі яму там добра, што ён хоча там пасяліцца, хоча там быць. І ў часе Вялікага посту Бог таксама нам дае такое вось пазнанне таго, што у небе сапраўды добра быць. Што вось Божае валадарства, якое прыгатавана для нас, яно сапраўды з'яўляецца чымсьці, дзе добра быць, дзе будзе чалавеку найлепш. І варта вось жыццё сваё перажываць менавіта такім чынам, каб углядацца наперад, каб адчуваць сябе вось грамадзянамі неба, будучы жыхарамі вось гэтага свету. Езус такім чынам умацоўвае веру вучняў. Езус бярэ Пятра, Якуба і Яна. Чаму вось гэтых вучняў Езус бярэ? Петра, таму што ён будзе скалою, на которой, як Езус кажа, пабудуе касцёл. Яна, таму што ён вельмі дакладна апісвае жыццё Езуса тут на зямлі. Якуба, таму што ён з'яўляецца першым мучанікам, які аддае жыццё за Езуса сярод іншых вучняў. І думаю, што сённяшняе слова, якое мы чуем, яно таксама прызначана для кожнага з нас асабіста. Для таго, каб мы нешта для сябе ўзялі падчас гэтага Вялікага посту, для таго, каб наша вера ўмацавалася яшчэ больш. Каб мы маглі таксама, вось чуючы гэтыя словы Бога, гэта мой сын выбраны, яго слухайце, каб гэтыя словы былі сапраўды для нас вельмі сур'ёзнымі і словамі, якія будуць напаўняць увесь перыяд Вялікага посту. Для таго, каб мы хацелі слухаць гэтыя словы, для таго, каб мы хацелі быць разам у Божым валадарстве. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Всемогутнього, Створителя неба и земли, всего важного и небесного, единого Pana Jezusa Chrystusa. Kochany Bogu, światła, Boga zabawnego, Boga zabawnego, narodzonego nieistotnego, Ojcu, z jakiego się stała się, i On dzieli nas ludzi, i dzieli naszego zbawienia, zeszł z nieba, i ucielił się od Ducha Świętego, z Jego Maryi, i stał się człowiekiem, ukrzyżowany tak samo za nas, i Pąskim Pilacie, był zanurzony i pochowany, i na trzeci dzień woskresł, Bogu i znany. Na niebo, wtedy sprawa Ojca, i znowu będzie pochwalony,
испытаний, який промовляв про спеку, віру в один святий католицький апостольський Христос, і знаю один Христ для прощення грехов і життя вічного вибачити світі. Да Бога, які сваёй любов'ю яднае ўсіх людзей у одну сям'ю, узнясём покорныя молитвы. Молімся за святы касцёл, каб ён у сваім навучанні раскрываў перад усімі духоўную вартасць пакаяння і ўстрымання. Цябе просім. Молімся за святароў, якія праводзяць рэкалекцыі, каб іх намаганні і малітвы прынеслі шчодры плён. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якія перасталі маліцца, каб аднавілі сваю духоўную еднасць з Панам Богам. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб праз сакрамент паяднання яны атрымалі ўнутраны спакой. Цябе просім. Молімся аб Божым благословенні, патрэбных ласках, апецы Маці Божай і здароўя для Святланы і Віктора. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благословенні, апецы Маці Божай для Павла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся аб здароўі і благословенні для Наталії, Віталя, Вадзіма, Веронікі, Яўгена, Валерыі, Пятра, Людмілы, Вікторыі, Анастасіі і Валянціна. Цябе просім. Молімся за памерлых, якім найбольш патрэбныя нашыя малітвы, каб Пан адарыў іх сваёй міласэрнасцю. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы умелі выкарыстаць гэты час Божай ласкі у імкненні да хрысціянскай дасканаласці. Цябе просім. Пачуй, Божа, нашыя малітвы і учыні, каб мы, напоўненыя Тваімі дарамі, служылі Табе з чыстым сэрцам, праз Хрыста, Пана нашага. Твоя
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Божа, шчыра просім Цябе, няхай гэтая ахвяра ачысціць нас ад правінаў і асвяціць душы і целы Тваіх верных, каб мы маглі годна удзельнічаць у велікодных святах праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Бога. Подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён пасля таго, як прадказаў сваю смерць, на святой гары даў ім убачыць зянне сваёй хвалы, каб яны зразумелі, што трэба прайсці праз цярпенне, каб дасягнуць слаўнага з мёртвых паўстання, як пра гэта сведчылі законы і прарокі. Таму за анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем
Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, который єсть у небе, святися ім'я Твоє, прийди владарство Твоє, путь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Хлеба нашего спасенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце бліжняму знак супакою. Божий, який береш на себе
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Шчаслівыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлены душа моя. Гэта сын мой умілаваны, якога я ўпадабаў. Яго слухайце. Вся
Молимся. Милосердный Ойче, прыняўшы найсвятейшы сакрамент, дзякуем Табе за тое, што на зямлі даеш нам удзел у жыцці нябесным, праз Христа Пана нашага. Дарагія, паслухайце яшчэ некалькі аб'яваў на наступны тыдзень. Шчыры дзякую вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Дзякую тым, хто на гэтым тыдні прыбіраў у касцёле. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. Сёння, так як казаў я на пачатку, усе ахвяраванні, сабраныя падчас святых імшаў, прызначаюцца на патрэбы добрачыннай каталіцкай арганізацыі Карітас Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі. У сераду 19 сакавіка урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта абавязковая урачыстасць, вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы, а таксама павінны ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Расклад святых імшаў у нашым касцёле ў гэты дзень наступны: 6:45, 8 і 18. Прыгадаем, што ў гэты дзень сваю адпустовую урачыстасць перажывае парафія святога Юзафа, суседняя наша ў Маладзечне. Ксёндз прылад учора тэлефанаваў, запрашаў, таму заахвочваем, каб у гэты дзень таксама можна пайсці і туды. Там святая імша ў 10 гадзін і урачыстая святая імша ў 18 гадзін. Калі у нас быў адпуск святого Казіміра, то у парафіі святога Юзафа нават святой імшы вечарам не было. Но мы не можам сабе такое дазволіць, але запрашаем, каб і туды схадзіць. Великапостныя рэкалекцыі ў нашай парафіі правядзе айцец Александр Жарнасек, мар'янін. Калісьці ён ужо ў нас праводзіў рэкалекцыі. Пробаш парафіі Святой Тройцы ў Рощыцы. Распачнуцца рэкалекцыі ў пятніцу 21 сакавіка на гэтым тыдні і закончацца ў нядзелю 23 сакавіка. Расклад рэкалекцый можна знайсці на дошцы аб'яў на нашым сайце. Там усё проста. Пятніцу, так як звычайна, на раніцы святая імша ў 7:15, пазней крыжовы шлях у 17:15 і вечерняя святая імша. А ў суботу святыя імшы будуць трошкі аб змененым парадку ў 8 гадзін, у 10 гадзін і ў 18. У 7:15 не будзе, толькі 8, 10, 18. І ў нядзелю таксама, так як звычайна, заахвочваем запланаваць гэты час, каб плённа паўдзельнічаць у кожным дні рэкалекцыі. Я думаю, што айцец Александр умее праводзіць рэкалекцыі і сапраўды так дастаткова на высокім узроўні. Многія яго ведаюць і чуюць, і таксама і відэо з ім можна паглядзець у інтэрнэце. У бліжэйшую суботу таксама вось і час рэкалекцыі будзе, і думаю, што будзе магчымасць таксама арганізаваць нам талаку вось у нашай парафіі. Будзе запрашаем у 10 гадзін. Вядома, што хтосьці прыйдзе на 8 гадзін на святую імшу, можа застацца, хтосьці на 10, то таксама пасля святой імшы. Ну, я думаю, што так супольнымі намаганнямі папрыбіраем тэрыторыю вакол касцёла, вось пабудзем на рэкалекцыях, ну і зробім, скажам, такое добры ўчынак і для парафіі, і для свайго сэрца, для свайго навяртання. Вось, таму запрашаем у суботу з 10 гадзін ці раней для таго, каб тут папрыбіраць вакол касцёла, таму што ўжо вясна, хоць яшчэ мароз не адпускае, але спадзяёмся, што хутка адпусціць. На працягу ўсяго перыяду Вялікага посту у нас набажэнствы будуць і праводзяцца ўжо звязаныя з таямніцай нашага збаўлення, крыжовы шлях, так як вось кожную пятніцу, пасля ранішняй святой імшы ў 7:50 і пасля перад вячэрняй святой імшой. Гэты крыжовы шлях, который будзе бліжэйшы ў пятніцу падчас рэкалекцыі, будзе праводзіць ксёндз Александр, таму нікому тут не вызначаем нікога. Дзеці на набажэнства крыжовага шляху прыходзяць у 11:30.
Песні жальбы адбываюцца у нядзелю 7:30 і 18:30. Вось. Таксама перыяд Вялікага посту добры час для таго, каб чыніць міласэрнасць, добрыя ўчынкі. Аб'яўлялі мы ўжо пра гэта ў мінулую нядзелю. Ёсць там такая скрынка пры выхадзе з касцёла па маім левым баку, па вашым таксама левым, як будзеце выходзіць. Вось там туды можна таксама складваць якіясь рэчы, прадукты харчавання, сродкі асабістай гігіены для патрабуючых людзей, якія пражываюць у доме-інтэрнаце тут недалёка ад нас. Нашы валанцёры пазней гэтыя рэчы ім таксама раздадуць і іншым патрабуючым. Дзякуй вялікі за супольную малітву. Жадаем добрага дня, добрага настрою, плённага навяртання, перажывання Вялікага посту і прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Божа наш Ойча, няхай Тваё благаслаўленне заўсёды будзе з вернымі Тваімі. Учыні іх адданымі паслядоўнікамі Евангелля Твайго адзінароднага Сына, каб яны заўсёды імкнуліся да хвалы, зянне якой на яго абліччы дадзена было ўбачыць апосталам, і шчасліва яе дасягнулі праз Хрыста Пана нашага. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні. Будь з нами.